Прывітанне, паважаныя сябры. Літаральна некалькі дзён таму закончылася важная палітычная кампанія ў жыцці Беларусі. Гэта выбары мясцовага савета дэпутатаў. Таксама гэтыя выбары адбываліся ў Бярозаўцы, Бярозаўскі гарадскі савет дэпутатаў. На 18 мандатаў балатавалася 20 кандыдатаў. Два сярод іх мы сёння бачым у нас у гасцях. Гэта Сергей Пантас, Віталій Ташуров. Добрый день вам. Ласка, паважаныя сябры, раскажыце, як праходзілі выбары, як прайшоў гэты тыдзень. И спочатку давайте поговорим про датэрміновае голосование. Сергей. Ну, на моем участку это был Чапаевский участок 69, баллотовался я по Маяковской округе номер 17. На датэрміновым голосовании, в принципе, весь тыдзень было относительно спокойно, и разбежка по лічбах, по подліках назиральников и по выніковых протоколах за дзень комиссии была 1-2 человека, что в принципе не істотна. Только в апошні дзень датэрміновага голосования разбежка была уже у 101 голос. Чтобы за весь период датэрміновага голосования по подликах назиральника от компании «Право выбора» 100 человек проголосовало, а по подликах комиссии 201. Ну, это был укид бюллетеней, приписка у 101 голос. Віталій, як пройшло датэрміновае голосование у вас на участку? По сведчанню моих назиральников, ну, збольшага спокойно. Ну, однако, ближей до недели, до основного дня, и зноў-таки, ну, з'являліся несупадзенні з наших лічбаў і лічбаў, якія фіксаваліся ў протоколе. Ну, ведаеце, несупадзенне, может, за один день, это так, не надто істотно, а за все дни набралося 132 голоси. То бок, папярэдняе голосование, ну, мела такие вот наступства. Ці атрымалася у вас і ці была така магчымасць зафіксаваць гэтыя ўкіды, каб потым придавить у комиссию ту розницу у ваших подликах и их? Зафиксовать, ну, я кажу, что за день назиральник, мой назиральник сидел целый день литерально каля скрыни для голосования, лічыў, колькі человек атрымала. Стол стоял, комиссия насупраць выдавали, он лічыў людей, которые атрымлівалі бюллетени, и пасля лічыў колькасць укінутых бюллетеняў, колькі человек кинул, и тады помечал себе проголосовавшего человека. Мой назиральник усе 5 дзён датэрміновага голосования никуды не отлучался з участка, то бок увесь день сидел, назирал, не выходил нават на 5 хвілін у прыбіральню. На обед сыходзіў толькі калі проверял, ці опечатывалася скрыня ў пакоі, дзе хранілася скрыня. И приходил на полгодины раней, чакал, покуль распечатывалася и ставилася на место. И вечером так само сыходил только после опечатывания. Тому у меня нема подставы не доверять своему назиральнику. А коли, может это бы не укид, может это была просто приписка у протоколе, я не ведаю. Але была подадена отповедная скарга, на которую был отказ, что, мовляй, колькость бюллетеней зафиксованных в протоколе отповедає колькости закинутых у скрыні. Виталий, как у вас отбывалось? Что тычется моих назиральников, мои назиральники дзейнічалі по инструкциям компании «Право выбора». То бок яны выконвалі усе инструкции, и не доверять им я не маю подстав. Скаргу не писали. Я цалкам готовился, что такое у вас отбудется, и для меня достатково было просто зафиксовать это в своих нотатках. И далее продолжать працу. Все зразумела, з датэрміновым голосаваннем разобралися, тут картина больш-менш ясная. А што адбывалася ў дзень выбораў непасрэдна 18 лютага у вас, Сергей, на участку? У основной день
за дзень по падліках з двух назіральніка, зноў жа назіральнік сядзеў увесь час назіраў. У асноўны дзень прагаласавала 168 чалавек по падліках назіральніка. А на падліку галасоў ужо прысутнічаў я сам разам з назіральнікам. Магу расказаць пра падлік галасоў больш падрабязна. На пачатку падліку старшыня камісіі падышла да мяне асабіста, праверыла, каб я выключыў тэлефон, каб выключыў гук у тэлефоне, забараніла ўсю. Адразу, я нават не паспеў нічога сказаць, адразу папярэдзіла, што аўдыо, фота, відэа здымкі яна забараняе, і толькі ў мяне праверыла, каб выключаны быў тэлефон. Не ведаю, чаго яна так баяцца, калі ўсё адкрыта. Чэснаму чалавеку няма чаго баяцца, няма чаго хаваць. Пры гэтым я не хочу сказаць, што там нечэсныя людзі. А что за парадокс? Ну, такие у нас краіна парадоксаў. Падлік адбываўся, в прынцыпе, на пачатку ўсё нармальна. Ускрылі скрыню для тэрміновага галасавання, моўчкі. Так, яны не прыкрывалі спінамі стол, сталі такім карэ вакол стола, але мы з назіральнікам падышлі да стола блізка, каб бачыць тое, што написано ў бюлетэнях, каб бачыць, за кого кладуцца куды якія бюлетэні. Нам адразу сказалі: адыдзіце, вы перашкаджаеце. Назіральнікі, которые прысутнічалі правладна, не ведаю, адкуль там, ад Саюза жанчын ці ад Белай Русі, пачалі: ой, не перашкаджайце камісіі, это психологический ціск на них, давление на них психологическое. Но не ведаю, якое давление, калі я буду стаять метр ад іх, толькі так, каб з вышыні свайго роста бачыць змесціва бюлетэняў, каб бачыць, што яны кладуць бюлетэні за кожнага правільна. Ну, што, в прынцыпе, адпавядае прынцыпам празрыстасці і галоснасці, што зафіксавана ў 13-м артыкуле Выбарчага кодекса. Ну, добра, мы адышлі. Я стаў крыху ў бок, каб бачыць. Моўчкі палічылі, склалі ў нейкія стосікі, моўчкі падалі старшыні, яна моўчкі там яшчэ нешта пералічыла і пасля з лістка агучыла вынікі. Пасля ўскрылі скрыню, па іхніх там 201 бюлетэнь быў па іхніх, ну, з улікам тых укінутых па меркаванню назіральніка. Скрыня галасавання па месцу жыхарства 20 бюлетэняў. Ну, тут мы не кантралявалі, таму што неістотна мала было заявак, таму адлучацца з участка мы палічылі не вартым. І пасля ўскрылі скрыню для асноўнага дзень галасавання. Хочу заўважыць, вось тут цікавае. Вывернули скрыню по падліках назіральніка 168 чалавек. То бок болей, чым за весь перыяд датэрміновага галасавання. І сапраўды, вывернули 100 бюлетэняў, ён быў большы. Адразу пашоў шэпт у камісіі. Пашушукаліся, зноў моўчкі палічылі, і зноў пачалі там шушукацца і вырашылі: давайте агучым адразу выніковы вынік, канчатковы вынік. То бок лічбы з асноўнай скрыні не агучваліся. Агучылі, і атрымалася што? Таксама па спісках атрымалі бюлетэні 288 чалавек у іх. І давайте проста матэматыка. 201 па іхніх задатэрмінова, плюс 20 з вынасной скрыняй, это ўжо 221. Усяго 288. Атрымліваецца, што ў асноўны дзень прагаласавала ўсяго толькі 67 чалавек. Аднак 100 бюлетэняў на стале быў нашмат большы, чым у скрыне для датэрміновага галасавання. Таму яны вырашылі не агучваць эту лічбу, агучылі адразу канчатковыя вынікі. Вось гэтыя 101 бюлетэнь, якраз ён туды-сюды і плавае невядома дзе. Проста матэматыка, арыфметыка за 3 клас. Ну, зразумела, што таксама была пададзена скарга, которую яны на месцы пачалі, вырашылі, ну, не маглі б на працягу 3-дзённых тэрмінах па закону належыць даць адпіску, але яны вырашылі адразу разгледзець. Ну і трохі таксама цікавая сітуацыя, мне з імі паспрачацца там давялося, але не хацелася кантактаваць. Жанчыны з камісіі надта крычалі, я не люблю крычаць, таму я замаўчаў, і я прапанаваў: так, пададзена скарга, вы па сутнасці разглядайце, прымаеце, не прымаеце. Была прапанова пералічыць галасы, так як ёсць падставы недакладнага падліку, прапанова пералічыць галосныя галасы і людзей, адказных за парушэнне,
притягнуть до отказности. Ну, это пропанова, зразумела, была адхілена, была прынята. Да, мотивація тым, што мы стаміліся. Ось, з гэтай нагоды хочу зрабіць заяву. Шановныя сябры камісіі, калі вы стамляецеся працаваць у камісіі, наступны раз не ідзіце ў камісію. Адмаўляйцеся. Калі вас раздражняе, нервуе відэокамера, фотокамера, аўдыёзапіс, кантроль над празрыстасцю вашай працы, не ідзіце ў камісію. Я ў наступную камісію падам заявку на наступных выбарах, якія там парламенцкія. Я думаю, Вітоль таксама. Мы падамо заявкі, мы не стомімся, мы не нервавацца не будзем ні камерам, ні аўдыёзапісам, ні мікрафонам. Калі трэба, мы будзем пералічваць галасы ўсю ноч, называць прозвішча з кожнага бюлетэня, і ўсё будзе чыста і празрыста. І вось калі нас не возьмуць у камісіі, шановнае гаспадарства, для вас гэта будзе ўскосная падстава меркаваць, што там адбываюцца нейкія махінацыі. Мне все. Ну, а как не стомляться, лепей идите до нас на будовлю. Вот, там вы можете отдохнуть. Сергій, так само до вас таке питання, друге питання. Ось я по адукації не юрист, я журналіст, але навіть я, маючи свою громадянську позицію, бачу у розказі Сергія яскраве порушення. Це те, що після розкриття кожного з скринів не були влучені виники. Це так повинна бути, це така процедура вибору. Сергій, чому так відбувалося, на вашу думку? Чому після розкриття кожної скрині не були об'явлені особні виники, але були підведені вже після? Для чого це було так робилося? Це була некая помилка, це була некая халатність у праці в цій комісії, або це некий був злий умисел? Я лічу, гэта не было памылкай, тому што, я кажу, у апошні дзень папярэдняга галасавання розніца ў 101 голас. І вось менавіта гэты 101 голас атрымліваўся розніца, потому што і нават па іхніх падліках 201 у асноўны дзень, 20 не ў асноўным, 201 датэрмінова, 20 вынасная скрыня і агульны вынік таксама 288. Цифра 288 саўпадае. Ось, усё астатняе не саўпадае. Ось яны, калі вывернулі з асноўнай скрыні, аказалася, бо па іхніх падліках 67 галасоў, а па падліках назіральнікаў 168. І вось якраз гэты 101 голас, роўна 101, 168 і 67. Ось. 101 голас ні туды, ні сюды. Таму вынікі з асноўнай скрыні не былі агучаныя, а адразу канчатковыя вынікі. Потому што немагчыма скрыць эту стос. Таму я думаю, што гэта наўмысна было зроблена. 5 на 2 не делится. Так. Да. Попробуем разделить на 5. Так, прошу адзначыць, што калі нават один голос вісіць, у камісіі невядома дзе ён знаходзіцца, гэта ўжо парушэнне, гэта ўжо некампетэнтнасць працы гэтай камісіі. Так, так. Вітоль, до вас таксама такое пытанне, які да Сергея, што у вас адбывалася у асноўны дзень галасавання. Я ведаю, што у вас там было вельмі цікава, вельмі доўга ўсё. Вельмі цікава, вельмі доўга. Скажыце, калі ласка, як там, што адбывалася і чаму комиссия працавала так долго, которая зачинилась бадай што. Калі я буду распавядаць усе гэтыя рухі, якія там рабіліся, ну, я думаю, мы тут затрымаемся самі тэрмін, колькі яны лічылі. Я скажу просто, што падлік галасоў доўжыўся больш за 6 гадзін. Уявіце сабе, занатуйце, калі ласка, 6 гадзін. Просто, на мой погляд, суцэльная некомпетентность. Это мягко сказано. Ну, почну с того, что мои назиральники налічили 487 выборщиков на участку. Проголосовавших. Проголосовавших. Это в основной день? Это у всех. У всех. Всех. Лічба комиссии была, увага, 1119. 1119. То бок, тыя, ну, не ведаю, зданні, альбо... Мертвые души. Альбо мертвые души, их 632. 632, их ніхто не бачив. Як пожартував Андрей, мой брат, який був назиральником, піхотний батальйон пройшов, а ми не зауважили.
Дивно, правда? Нас могут попикнуть, что мы вот зараз рассказываем, что здарилося, безумовно, тут почутті аж вірують, і нас можуть запитатися, а що ви не ведали, як буде? Так ведали. Ми ж, шановні, ми нормальні, розумні люди. Ми ведали, що буде. Ми прийшли на вибори зафіксувати ось це порушення. Принаймні, у Березовці 5 участків. 5 участків. На усіх участках, там, де нас не було, то був 3, ми були на 2. На 3 участках 9 годин уже все было скончено. Подлік скончився у 9 годин. У нас у 3 годині ночі. Ну, на моим 11. 11. Прошу зауважити, не в 9 годин, а на некоторых участках и до 10, и до 11 лучше. Ну, у любом выпадку это только Это моя информация. технічна процедура, покуль запакували, все. А подлік, в принципі, скончився вже був у 9, а після запаковка бюлетенів час займала. Тобок, там все добре, там порушення нема. Бо не було кого, як їх зафіксувати. Ось на 2 участках ми зафіксували. Були порушення. Я не скидаю з рахунків, що, ну, зрозуміло, що ми, не тільки ми моніторимо цю ситуацію. Люди, які проводять цю спецоперацію, вибори 2018, вони так само моніторують ситуацію. І ось такий цирк на дроті, вони не покинуть поза увагою. І я, до речі, я б на їх місці не покинув поза увагою. Такої некомпетентності, такого оглушального провалу, ну, я ще не бачу. Твой участок, який, до речі, бодай опошній у Білорусі, який зачинився в спадку. Ідемо на рекорд. Ідемо на рекорд. На наступні вибори там ми просто до раниці будемо сидіти. Подгонять сліпочки. Ну, так. Просто-напросто. Простее не бывает. Простее не бывает. Показал, за кого проголосовали. И у Стосик. Показал, за кого проголосовали. У других Стосик. И так мы скончили голосование. У 10 годин. Ну, так, і ніяких претензій не було. Абсолютно. Але при таким голосуванні 632 мертві душі не сховаєш. Ось їх і ховали до 2 годин ночі. Так що... Ось так. Так само таке питання. Ось ви тут зараз апелюєте такими лічбами, причому докладними, що у вас прийшло людей стільки. У їх написано стільки, але я готов все вислухав уважливо, але я бачу так само, це протоколи офіційні, це офіційні документи, це підписані конкретними особами. Скажіть, будь ласка, чому люди повинні вірити вам, а не їм? Чому вони повинні вірити вашим словам, а не этим документам, которые официально подписаны людьми, которые несут за их отказанность? Поможете, будь ласка, людям, которые глядят за это видео? Ну, я думаю, люди довір нам показали ногами и недовер до этих комиссий. На моем участку за весь период голосования крыху больше отрымливается. На моем участку зарегистрировано было 1212 выборщиков, пришло 288, то бок крыху больше за 23%. Ось. Я думаю, кажется, люди голосовали ногами и показали довер до этих выборов. Ось. И что, в принципе, подтверждает мое назирание. Тому тут віру не працює, тут видоочно, що люди показують недовір ногами. Сергій, до речі, питання серйозне, тому що, зрештою, любой може настроить телефон і сказати, що земля не круглая, а пляскатая, як блин. Так, а чим доказати? Где доказы? И
Ведаеце, что я успомнил? Что я успомнил, коли была у нас проблема, коли увесь город просто, ну, задыхался от этой шкодной вытворчести шкловаты, ну, бодай, что только мы вышли с протестом, выйти было неймоверно тяжко. Страшно. Скажу шчыра, у мяне дрыжала лытка. Але не выйти мы не могли. Мы вышли, мы оборонили город. Наколькі это было магчыма? Ну так пробачьте, только после той информаційної хвалі, якую мы подняли, только тады почали нешта мітусіцца, нешта робіцца. Я маю на увазі, наколькі магчыма, маю на увазі, што барацьба яшчэ не скончана. Барацьба абсолютно з тобой, Сергей, згодны. І толькі тады пабудавалі вось гэту печ дожыга. Нікога вот з тых людей, якія писали протоколы, я там не бачив. Я вот только хочу еще додать ускосно довод у пользу доверу до меня. Та ж сама заборона відео, фото, здымок. Калі вам нема чего хавать, на что забаронять? Вы могли бы одним махом утерти нос усей оппозиции. Допустите людей с оппозиции, с представников усіх кандидатов, по одному человеку, там 9-12 человек у комиссиях, 3, коли вот 2 человека баллотуются на участок, вот на наших участках, дайте, зарезервуйте место для 2 человек представникам кандидатов. И они поміж собой не дадут один другому склусить. Допустите надзиральников стоять, бачить з місцева бюллетенів, проведите все открыто, не нервуйтесь. Вы утрете нос одразу с ее позиции. Коли мы проиграем, все, мы поднимем руки, скажем, пробачьте, вы правые. Коли вы забороняете, ну пробачьте, веру, не веру, тут не про це. Веру, не веру, мы можем на кухне размышлять, ці ёсць жыццё на Марсе. Ёсць, я тебе не веру. Это не істотно. Але мы выбираем уладу. Мы выбираем уладу, которая будет кіраваць нами в ближайшие 4 годы. У приватности мясцового кіравання, самокіравання. Мы не выбираем там прибиральщика улицу, ці мыйщика окон, что неважно, кто будет. Тому, коли вы ховаете, то это дает подставы думать, что подставы вам не доверять. Так, і это само значит, что и мне было так само заборонено на участку вести аудио и видеозапис. Чим порушали 13-й артикул Виборчого кодексу Республики Беларусь и 34-й артикул Конституции Республики Беларусь. Так, сябры, по вашему рассказе я так зрозумел, что у вас шла борьба не с вашими оппонентами в выборах, а больше борьба с той системой, с этой вот комиссией, с теми людьми, которые там сидят. Чому так отрымалось, что это была не борьба за мандат, а борьба за правильный подлик, за правду, можно сказать? Чому так у вас отрымалось это? Треба починати з самого початку. Тобто концептуально вибори будуть мати сенс, коли будуть лічити голоси. Я заўсёды казаў, што наша мета не скинуть свайго конкурента і залезці на яго зэдлік, ну, альбо там крэсла там якое. А прымусіць уладу, каб яна лічылася з голасам людзей. Калі чалавек лічыць так, мо ён і памыляецца, Але калі ён так лічыць, гэта меркаванне павінна... Ну, вспоминаются неумиручие слова Костуся Калиновского. Не урад, не народ для урада, а урад для народа. И это было сказано больше за 150 год тому. А злабадзёрнасць гэтага выказвання, гэтых слоў, яна не пасцельная. Так.
Ось. І що я ще маюся сказати? Так, цікавий факт, мене час від часу попікають з тим, що, ну, мовляв, не маєш вищейшої адукації. Так, ну, гэта мой промах, ось, але маю зазначити, сярод тих людей, які фальсификовали ті вибори, всі з вищейшої адукації. Тільки один я не мав этой вищейшої адукації, але я не фальсификовал. Може, вищейшая адукація... Да я право фальсификовать. Може, я просто ни при чем. Не, на самом деле там не все с высшей эдукацией, там есть среднеспециальная эдукация. Ну так супокою. Ти мене супокою. Я просто вивчав це питання, я глядел. Я на это питание хочу сказать, с чему мне приходилось бороться, скажем так, с системой. В одном из наших первых видео я казав, что у меня так само нема мети залезть в это кресло, дорваться до влади. У меня мета змінити систему до открытости, прозрыстости, справедливости. Як би це не банально, і це слово вже так затаскали, що, здається, і соромно вже казати, але від того, що ми не будемо казати, це не зміниться нічого. Ось. Тому менавіта дзеля гэтага. І ще хочу сказати, що мой опонент на участку, як і я, в принципі, не проводив ніякої, ми, може бути, трошки більше проводили ніяку агітаційну кампанію, от, у розмовах з людьми. Мой опонент, в принципі, я не ведаю. По-моєму, наогул не проводив ніякої агітаційної кампанії, але тим не менш, при усіх гэтых хібах, при усіх гэтых недоречностях і порушеннях, які були на виборчих участках, при введенні слабої агітаційної кампанії я набрав, навіть по їхніх подліках, 19,5% від прийнявших уділ у голосуванні. Тобто, сходу набрав амаль 20%. Тобто, при нормальних подліках... Люди вірять. Да. Тобто, люди голосують. Як я там чув міркування, коли казав, що коли там почали обмірковувати мої особи, да хто він такий, треба заслужити. Ну, люди, я ж живу там. Я розмовляю з людьми, зустрікаюся по своїй вулиці. 20%, амаль 20%. По своїй вулиці йду, со мною здороваються. Літерально вчора мой батько йшов по вулиці, до його підійшли 5 мужчин абсолютно незнайомих, потиснули йому руку і сказали, ми голосували за вашого сина. Ось. Так що, тому мені приходиться змагатися з цією системою. Система, розумієте, ця система боронить сама себе, для її це просто питання виживання. Вони прекрасно розуміють, що при відкритих, свободних виборах вони нікому будуть не потрібні. Ось. Я не переживаю, що я не буду нікому не потрібним. Руки є, на хліб я не зароблю. Ось. А що будуть робити вони, коли будуть поза системою? Тому вони так і працюють. Це для їх питання виживання. Але я їх зламаю систему. Господарство, не переживайте, не пропадете. Не пропадете. У вас так само є руки і голови. Коли ви добрі інженери, ви будете запотребовані. Наставники. Наставники добрі, ви будете запотребовані, не хвилюйтеся. Добре, поговорили про систему, давайте поговоримо трохи про електорат. По ваших лічбах прийшло, Сергій, до вас 23% виборців, до вас в 30%. Ну, что это значит? Чему люди не идут на выборы? Это некая социальная апатия, либо это некая недовер уладе, недовер тому процессу выборов, что люди думают, что они придут их обмануть. Чому людей пришло так мало по ваших подликах? Так, хотілося б як боль, але наколькі я ведаю, у країнах там, де лічать голоси, выборы у місцевої советы, ну вот на первую приступку з этой улады, проходят так само при невеликой ялці. Прикладно 20-30%. То бок у нас ситуація не катастрофічна, але улічваючи, що ми у Білорусі, улічваючи дисциплінованість наших людей і відказність, насамрэч люди у нас цудоўныя. Люди у нас цудоўныя. І адказныя. Я просто разлічваў на больше. Але ўсё ж таки ведаўшы, што твае галасы лічыць не будуць, ну так, у людзей апатыя. Апатыя,
яна адштурхоўвае, чалавек хоча ўдзельнічаць у грамадскім жыцці. І вось гэта бадай, што найгалоўнейшае злачынства сённяшняга рэжыма, што ён дэвальвуе гэтую зацікаўленасць людзей да грамадскага жыцця. Ну, але, дзякуй Богу, не менш за 20%. Так што, ці адказалі на ваше пытанне? Так, адказалі. Я так само казаў, што ў размовах з людзьмі, по моих назіраннях, у любой кампаніі з чалавек з 10, 8 скажуць, навошта ісці, ўсё адно, ўсё загадзя вядома. Ўсё адно ўжо каго захочуць, таго і паставяць. Ну, калі вашыя праўладныя прадстаўнікі чуюць народ, яны б задумаліся. Яны б задумаліся, што нешта тут не ўсё, нешта не тое ў дацкім каралеўстве. Вось. І зразумела, што так цягнуцца доўга не можа. Гістарычныя прыклады паказваюць тое, што раней ці пазней, калі колькасць пара ў котле набіраецца да крытычнага моманту, трэба будзе недзе выпусціць пар, і калі яго не пускаць, кацёл проста ўзарвецца. Мне гэтага не хочацца, бо я ведаю, што гэта будзе разруха, гэта будзе голад, да і зрэшты чэсна працаваць лёгка. Я думаю, усім па ўсёй Беларусі, усім выбарчым камісіям спрацаваць чэсна. Працаваць-то лёгка, фальсіфікаваць кепска, калі чэсна. Аказалася вельмі цяжка. Да, вот я хотел, вы ж назирали, что это было тяжко. Насамрэч это тяжко. Я сегодня бачу информацию. Такая стомленность. Я сегодня бачу информацию у Менску на одном участку. Там были аккредитованы журналисты, и под камерами журналистов примусили перелічыць голосы выбарчай комиссии. И перелічылі, и оказалось, лічбы на парадак супрацьлеглыя, на парадак. И на гэтым участку апозіцыйны кандыдат выйграваў с аглушальнай перамогай. І вось фатаграфія твары сяброў выбарчай камісіі. Гэта трэба бачыць. На гэтых тварах усё напісана. Напісана і сорам, і ганьба, і страх. Страх. Не ведаюць і панясуць нейкую крымінальную адказнасць згодна з артыкулам 192 крымінальнага кодекса, по которым за наўмыснае скажэнне вынікаў выбараў пагражае до 5 гадоў пазбаўлення волі. Не ведаю, пакуль што за 24 гады ні адзін чалавек за гэта не панёс пакарання. Вось. Але яны страх гэта грэх, насамрэч. Страх это параждзенне граху. Вось. І калі вы баіцеся, рабіце чэсна, не трэба будзе баяцца. Я не баюся нават гэтыя словы казаць, бо я кажу правду. Наконт пакарання гэта ўсё яшчэ наперадзе. Згоден. Але не моцна. Сябры, кароткае пытанне такое. Вынікі выбару гэта ваша параза альбо іх перамога, альбо наадварот, ваша перамога і параза? Гэтыя выбары показали тое, што яны нам не канкуренты. Яны нам не канкуренты. Мы шли на выборы зафиксовать вот это порушение. Мы шли на выборы показать людям, что окромя вот этих партийных, беспартийных боссов, яких усовывают капнами кіравалі, есть люди другого кшталту. И эти люди не боятся. Я свою роль выполнил. Я просто зафиксовали, мы зафиксовали порушение, мы застаемся, мы кажем нашим выборцам: пробачьте, мы не оборонили ваши голосы, але мы застаемся тут, и мы будем працаваць. И я не думаю, что нашим конкурентам будет простей от того, что они выиграли. Это будет вельми складно. Мы тут,
мы сочим за ими, за их працей. Мы будем показывать на проблемы, которые им доведется все ж таки вырашать, потому что тут есть мы. Сергей, дякую. Ви, Сергій, доповнили отказ Вітольда, так? Так. Ну и на конт целючої перемоги типа разой, я повторюся, все ж таки амаль 20%, можна сказати, сходу набрав. Я щиро скажу, я не различивал на такі А я 16. Панове, 16%. Вот. Дякую вам, щиро дякую. Я сходу набрав. Так само хочу подякувати тим, хто голосував за мене, говорю, при всіх этих пертурбаціях 20% я не различивал на такий виник. Я лічу це перемога. При фальсифікації. Так, я лічу це перемогою. І перемогою тих, хто голосував, і навіть перемогою тих, хто не ходив. І вони своїми ногами так само зробили складаність для фальсифікації. Ось у Вітольда кинули стільки бюлетенів і не ведали, 6 годин думали, куди їх пристроїти. Ось. Так, все зрозуміло, вибори вже скончилися, і огульновідома така фраза, що підготовка до наступних виборів починається на наступний день після закінчення попередніх виборів. Тобто вже йде вже який день підготовки до виборів, які відбудуться через 4 роки у місцевого совету депутатів. Хлопці, чим плануєте зайнятися в ці 4 роки? Як будете рихтуватися до наступних виборів? Ну, на кого глядиш? Ну, давайте на вас. Ну. По-перше, я уже сказал, что мы застаемся тут, мы будем працаваць тут у Бярозаўцы, а может и на выезде, где по нашему повету. И про все наши справы вы будете доведываться, шановные глядачи, з нашого YouTube-каналу. Мы знайшли цудоўны сродак камунікацыі. А телевизор нас не пускает. Ну и холера з ім з телевизором. Ось. 21 стагоддзе. Ну, що ж за каменный век. Ёсць магчымасць стварыць канал у Ютубе. Будем говорить. Калі мы будем рабіць штосьці не тое, каментуйце. Калі зусім не тое, ставьте дизлайки. Но я спадзяюся, что мы будем рабіць больш такого позитиву, каб зарабіць лайки и просто каб не соромно было глядзець вам у вочы. Усе навіны, зрэшты мы люди открытые и просто подыходзьце, калі ёсць какие-то проблемы, подыходзьце и наўпрост говорите. Сергей, чым вы плануеце заняцца в этой 4 гады, которые... Па-першае, шкодная вытворчасць нікуды не знікла. Вот. Мы будем працаваць разом, тому... Вот, мы доціснем их. Шкодная вытворчасць нікому нікуды не знікла, тому, думаю, працы хопіць. Будем, зараз выборы скончыліся, и будем працаваць над гэтым. По-другое, в принципе, мы занимаемся не только змаганнем, мы занимаемся еще и стварэннем. Ось мы проводим регулярные культурные мероприятия, ты же вёски, пески, куды загадзя запрашаем всіх, мы заўсёды будем, і, дарэчы, на гэтым канале паведамляць, што там будзе адбывацца, канцэрты, якія плануем цікавыя, на гэты год у нас запланавана пару цікавых там імпрэзаў. Я думаю, с часом у нас тут откроется такой рекламный блок. Может быть, может быть. Будем расширяться. То бок мы занимаемся еще и популяризацией белорусской мовы. Мы все сябры товариства белорусской мовы. Так само будем заниматься. А это так само сувязі з громадськістю. Знову ж ругательное слово пиар. Пиар – это public relations, з англійської мови – это громадські сувязі. Ось і наші сувязі з громадськістю не будуть заключаться только в некой боротьбе. Мы не змагаемся супроть, мы змагаемся за. Мы не змагаемся супроть улады, мы не змагаемся супроть конкретных неких людей, мы змагаемся за нашу Беларусь, как она была лепшая, как она была заможная, как она была квітнеючая. Мы за гэта змагаемся. А лишь калі вы становитесь по той бок, ну, значит, уже вы зрабілі свой выбор. Мы свой выбор зрабілі за. Які зрабілі выбор вы, это...
умовным оппонентам кажу, гэта, скажем так, ваши проблемы. Вось. Тому гэтым усім будем займацца. Добре, сябры, дзякуй. Мы подвели вынікі гэтых выбораў, которые адбыліся некалькі дзён таму. Подвели под гэтым рысу, акрэслілі планы на наступныя выборы на гэтыя 4 гады. Я б хацеў звярнуцца да прадстаўнікоў камісіі, там, дзе мы яшчэ не былі. Былі, але не гэты раз. Пажаныя сябры, вы, напэўна, ведаеце, як вам расказвалі, то, што адбывалася у 3-м садку у камісіі, што адбывалася у палацы у палацы культуры, што адбывалася. Не думайце, што да вас не прыйдзе назіранне, наступныя выбары, не думайце, што вы зможаце далей так фальсіфікаваць, чым займаліся і гэтыя выбары таксама. Таму маліце сваіх богоў, каб на наступныя выбары мы не прыйшлі да вас. Мы прыйдзем. А мы прыйдзем. Вось, таму праўдай і сумленнем можа прыйсці і на ваш участак. Таму думайце. Дзякуй вялікі, да новых сустрэч. Дзякуй, да пабачення. Шчасліва вам.